Амаль 320 километров вулічна-дарожнай сеткі горада на абслугоўванне ў жыллёва-камунальнай гаспадаркі. І амаль трэцяя частка з іх дарогі з грунтавым пакрыццём. Паклапаціцца аб тым, каб кожны участак знаходзіўся ў належным стане задачы работнікаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Сёлета, як і каторы год запар, для прывядзення ў належны выгляд такіх вуліц прымяняецца падсыпка перапрацаванымі будаўнічымі адходамі. В частности, этим шагом мы решаем две проблемы. Первая – то, что избавляемся от накопления строительных отходов. И вторая проблема – то, что улучшаем качество грунтовых дорог. То есть именно те проблемы, которые возникали у жителей улиц, на которых были грунтовые дороги, в весенне-осенний период – это распутица, наличие грязи. Улица Ясная – одна из многих, где жихары с нетерпением чекали перемен. Всегда у нас была проблема вот с этой дорогой. Особенно, когда весна, сходит снег. И осенью, когда уже начинаются проливные дожди, все это превращается в месиво, в кашу, проехать и пройти просто невозможно. На увасабленне запланаванага з абласнога бюджэту сёлета выделена каля 400 тысяч рублёў. І ўжо да верасня агульная працягласць адрэканструяваных дарог з грунтавым пакрыццём складзе 22 километры. На этот год у нас проведена процедура закупок, заключены договорные обязательства с фирмой-переработчиком на переработку 40 тысяч тонн этих строительных отходов. В данный момент мы уже переработали около 30 тысяч тонн, то есть работы по переработке еще продолжаются. Ну, и думаю, что в этом году весь этот объем будет уложен на грунтовые дороги города Минска. Сотні тонн адпрацаванага асфальту і бетону штогод звозіцца сюды на спецыяльную пляцоўку жыллёва-камунальнай гаспадаркі. І калі яшчэ некалькі гадоў таму ўсё гэта проста складзіравалася, то сёння актыўна ўжываецца ў справе. Прычым перад тымі жа друзам і жвірам, што таксама выкарыстоўваюцца для падсыпкі дарог, перапрацаваны асфальт мае шэраг пераваг. Асфальт, он по своей структуре состоит из отсева и битумной мастики, если говорить уже так по-простому. В летний период этот отсев вместе с этой битумной мастикой под воздействием колес, температуры солнца, он, по сути дела, скрепляется и получается твердое покрытие, которое очень хорошо пропускает сквозь себя воду, скажем так, дренирует, и тем самым сохраняет твердость дорожного покрытия. Сёлета пад падсыпку ў Пінску запланавана 51 вуліца горада з грунтавым пакрыццём. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяшенко, тэлерадыёкампанія «Брэст».